Ой, як приємно! І так нечакано. Я думав, такі листи отримлюють тільки зорки, а гэты дослали мне. Ой, як же здорово! Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Буслик. Ой, сябры, ви уже тут? Привітання. Румал, а чим ти, Буслик, так заняты, что глядачоў не заўважыў? Ой, вельмі важнай справай. Что за яна? Я читаю лист, який прийшов особисто мне. Ого, покажи. Ой, погляньте, коли ласка. Буслику з Калыханки. Румал, здорово. І хто тобі написав? Ой, уся молодша група дитячого садка. 20 хлопчиків і дівчинок. Цудоўна. А яны ўсе пісалі гэты ліст? Ні, за їх писала виховательниця. А ось, послухай. Дорогий Буслик, наша виховательниця пише тобі за нас, бо ми ще не вміємо. Але нам вельми хочеться, щоб ти відав. Ти нам вельми подобаєшся. Ой, так, хоча ти самий молодший у Калыханці, але уже доволі розумний. А я ще цікавний і такий сябровський. Детки все правильно прикметили. Ты таки и ёсть. Ой, дякую. Я так розчулюся. Ой, А что далее у листе написано? так, мы не пропускаем ни одну колыханку с твоим уделом, Буслик. И с нетерпеливостью будем читать твой отказ. Твои прихильники – молодшая группа дитячого садка Сонейка. Вау, Буслик, гэта так кранальна. Значит, детки з молодшей группы садка Соника зараз глядять нашу программу. Отрымливается так. Привитание, детки. Мы рады, что у нашего Буслика столько прихильников. Привитание. Буслика, ты уже придумал отказ? Ой, не. Чому? Детки ж яго чакаюць. Сапраўды, Рыся, непрыгожа атрымліваецца. Трэба написать лист у отказ. Зараз же возьмуся за справу. И что ты напишешь? Не ведаю. Ой, Рыся, здаецца, у мяне праблема. Румал, якая проблема? Ну, я пакуль толькі вучуся пісаць. И что? А тое, што у мяне пакуль не вельмі прыгожы почерк. Буслик, не думаю, что это проблема. Выховательница разбярэ тое, что ты напишешь, бо твои прихильники маленькие детки, и яны яшчэ не умеюць чытаць. Ой, не. Атрымаецца не вельмі добра, калі выховательница будзе разбіраць мае крамзолі. А калі я яшчэ і памылак нараблю? Ну, даси свой лист кому-нибудь з дарослых на проверку. Не, Рыся, мне такі варыянт не падабаецца. Гэта ж не домашняе заданне, каб яго правяраць. Я павінен напісаць ліст сам. Да таго ж я б хацеў, каб дзеткі самі яго прачыталі, без дапамогі выхавательніцы. Тады гэта сапраўды праблема. Ею, я рада усіх бачыць, я. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Коска. Салют. Чым займаецеся, сябры? Думаем, як вырашыць маю праблему. Ого, давайте подумаем разом. Давай. Коска, мне даслалі ліст. Здорово! Уяўляеш, малому написала уся молодшая группа дзіцячага садка. Ой, як прыемна! Ой, ліст такі цёплы. О, сама прачытай, Коска. Але чужыя лісты нельга чытаць. Ой, читай, я дозволяю. Так. Так. Ой, Буслик, віншую, у цябе цудоўныя прыхільнікі. Але у чым праблема? У тым, што Буслик хоча напісаць дзеткам адказ. Усё правільна, гэта будзе ветліва. Але ў мяне пакуль не вельмі прыгожы почерк, і я магу нарабіць памылак. Як же мне дзеткам адказаць? Дайте подумать некалькі хвілінак. Ёсць!
Ёсць. Рашэнне тваёй праблемы. Няўжо можна напісаць ліст, не напісаўшы яго, Рмаў? Уявіце сабе, дзеткам можна даслаць піктаграмы. Пік што? Піктаграмы. Прасцей кажучы, гэта малюнкавае пісьмо. Між іншым, ім карысталіся яшчэ да таго, як прыдумалі пісьменнасць. Рмаў, здаецца, я разумею, што ты маеш на ўвазе, Коска. Першабытныя людзі, каб штосьці запісаць, рабілі малюнкі на скалах і ў пячорах. Гэта і былі першыя лісты. Але я не першабытны чалавек. Мне сорамна будзе пісаць гэтымі Піктаграмамі. І зусім не сорамна. Схематычнымі малюнкамі карыстаюцца і зараз. Яны зразумелыя ўсім, нават людзям, якія размаўляюць на розных мовах. Цікава, а дзе зараз можна ўбачыць піктаграмы? Ды вы бачыце іх кожны дзень. Напрыклад, на дарозе. О, хочаш сказаць, Коска, дарожныя знакі гэта... І ёсць піктаграмы, правільна? І іх усе разумеюць аднолькава. Рмаў, здорава! Яшчэ простыя малюнкі дапамагаюць нам арыентавацца на вакзалах, у метро, аэрапортах і магазінах. І для розных відаў спорту таксама існуюць значкі піктаграмы. Ой, сапраўды. І ўсім вядомыя смайлікі, якія ёсць у смартфонах. Гэта піктаграмы. Дакладна. Значыць, напісаць малюнкавы ліст будзе не сорамна. Наадварот, дзеткі самі змогуць яго прачытаць без дапамогі выхавацельніцы. Ой, здорава. Дзякуй, дзяўчынкі. Я зараз жа вазьмуся за справу. Намалюю сонейка, сэрцайка. Гэта будзе значыць, што мне вельмі цёпла ад сяброўскіх слоў і што я люблю сваіх новых сяброў. Выдатны пачатак, Бослік. Але давай ты падумаеш над адказам сваім сябрам ужо заўтра. А зараз мы ўключым ім і ўсім аматарам калыханкі вячэрнюю казку. Ой, дамовіліся. Давайце глядзець. А зараз час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача